Добры дзень у хату, мяне клічыць Андрэй. Калі вы гэта глядзіце, вы, можа, глядзелі штосьці да гэтага на канале і вырашылі гэта паглядзець, таму што тут, зараз у гэтым відэо, мы не будзем падарожнічаць. Мы не будзем нікуды ісці, но толькі калі вось дзесьці тут у куханькі паходзім. У нас будуць высновы гэтага году. Зварым такі глінтвейн, але вельмі лянотны. Даведайся потым, што гэта за глінтвейн. Яшчэ, ведаеце, я паглядзеў спіс лепшых фільмаў беларускіх, канешне ж, за ўсю гісторыю. І вельмі часта там сустракалася імя і прозвішча Мікіты Лаўрэцкі. Я крышачку зірнуў і вырашыў, а чаму б паспрабаваць нам з Язэпам? Язэпа не ўзяў. Пачакайце. Зараз будзе. Так, дзе Язэп? Ходзь сюды. Ты што? Ты ж галоўны чалавек на гэтым свяце. Зараз мы яго дастанем. Так, вы там пакуль паглядзіце на пустэчу, а мы яго дастанем. Як я пра Язэпа? Ой, Язэпчык мой даражэнькі. Ходь сюды. Ось. Язэпчык. Што я адзін буду высновы рабіць? Вось он галоўны. Давай, мы цябе крышачку. Не так-то проста гэта рабіць. Можна. Дык вось, значыцца. Мікіта Лаўрэцкі, паглядзеў я крышачку і вырашыў. А зробім гэта відэо, як вы зразумелі, цалкам без монтажа. Вось. Язэп будзе тут. Хай ляжыць, адпачываем. А мы пачынаем. І што? І адбівачка, канешне. Вось. Идемте, паважанае гаспадарства наше. Куды мы идем? Так, мы тут робім налады камер. Зараза. Каб цябе. Дзверы замкнем, каб не дуло. Які лянотны глінтвейн? Это что? Это глінтвейн. Рекламы не будет. Так, где вы? Бачите там что-нибудь? Яно. Зараз мы поставим як-нибудь, каб нас бачили. Ці патрымаем. І апельсиначку. Все до рондаля. І варим. Вось. Так, што нам трэба? Нам трэба взять гэта, каб вот так. Акурат будзе бачна апельсиначка. Апельсиначку мы зараз памыем. Самае галоўнае, калі яшчэ хтосьці тут застаўся гэта глядзець, гэта вельмі будзе дзіўна, але хочу сказаць дзякуй вялікі людзям, якія вам, калі вы яшчэ тут, якія падпісваліся, якія каментавалі, якія ставілі падабайкі. Яшчэ дзякуй вялікі людзям, якія нават падтрымлівалі грашыма. Вось чаго я не чакаў увогуле, што хтосьці падтрымае гэты праект грашыма. Калі я толькі рабіў на Buy-me-a-coffee гэтую старонку, я думаў, наўрад ці, але не, хтосьці падтрымаў. І я вельмі за гэта удзячны. Але да дрэнных навін. Так, тут мы што-небудзь зараз пакамбінуем, каб было бачна апельсинку. Бачна апельсинку. І добра. Так. Ножик мы возьмем. Так, где ж мы? Это... Ось так мы гэта зробім. Да дрэнных навін. Было у меня такое жаданне, ведаеце,
запустить, написать, не запустить, а написать только на... Можно так будем резать, как крышечку было бачно. О! На акронку. Не ведаеце вы гэта ці не, такая платформа, каб збіраць грошы на праекты розныя. Вось хтосьці там збірае, хтосьці там не збірае, як пойдзе, кажуць. І нават думаў я такі распавесці, куды пойдуць грошы тыя, якія я хачу сабраць, на што яны пойдуць, куды мы паедзем. А потым падумаў, што а дзе ж мы там што збяром? Нам прыкладна трэба, я вам хачу сказаць. А якая розніца, колькі нам трэба? Все роўно мы гэта не збяром. І таму сёння, як кажуць, наш святочны дзень, вечар, каб паставіць гэты праект на паўзу. Таму што дастанем рондаль і потым ужо працягнем. А вы пакуль паглядзіце на апельсінку. Апельсінку бачна? О, як ідэальна! Ідэальная апельсінка. Дастанем рондаль. Перенесем нас сюды. Так. Увогуле гэта планаваўся як быццам бы стрым, што яны нагадвае зараз. Хачу сказаць вам, гэта занятак не з простых. Гэтым я раней не займаўся такімі рэчамі стрымовымі. Але чаму б не паспрабаваць? Якая там ужо розніца? Так, апельсіначка. Хай будзе 5. Так вось, значит, лянотны глинтвейн. Апельсиночка и готовый глинтвейн в бутылке. Ну и все, подогрели. И... Ух ты ж. Ну, здесь и так. Ось уже не памятаю, что я хотел сказать. Наконт проекта... наконт того, что я думал у пачатку. Ведаеце, у пачатку я думал, что тут на гэта ўсё спатрэбіцца не так шмат грош. Ну, як быццам бы аўтаспын. Ну, адкуль грошы ў аўтаспыне? Ну, дзеля чаго? Ты ж едзеш аўтаспынам. Але высветлілася падчас вандроўкі, што грошы патрэбны. Не колькі на падарожжа губляюцца. Там можна, як кажуць, можна знайсці ввогуле нейкі супертанны варыянт, а колькі на тое, што падчас вандроўкі ніхто не працуе. Язэп не працуе, не зарабляе грошай, я не працую, не зарабляю грошай. І тыдзень часу проста праходзіць нікуды. І гэта крышачку адчувальна, хачу вам сказаць. Таму былі думачкі паспрабаваць все гэта назбіраць на новы сезон. Але потым мы паглядзелі, колькі ў нас пытанняў узнікла. 0. І вырашылі, кінем гэта ўсё на паўзу. Кінем. Можа, да лепшых нейкіх часоў. Будзем штосьці здымаць іншае, маленечкае, а можа і не будзем. Ось. Можа і не будзем.
Шчыра, вось я калі толькі рабіў пачатак, першы эпізод, э, я думаў, яго паглядзяць 100 чалавек. Ну, вось шчыра. На большае я не разлічваў. Зараз там 700 праглядаў. І як быццам бы гэта болей, чым 100. Але, як сказаў адзін, трэба паесці, разумны беларус, калі пачынаеш вось рабіць гэта, нейкае відэо, за, ну, прыкладна за паўгады чакаеш, што ці гэта можа прыносіць грошы, пачаць прыносіць грошы, ці з'явіцца вялікая аўдыторыя. Хутчэй за ўсё, гэта адно з адным звязанае, але тут у нас нічога не пайшло. Ні грошай, ні вялікай аўдыторыі. І мы таксама разумеем, што гэта не разлічана на штосьці такое, на вялікую аўдыторыю. Гэта не пра нейкі гайд, каб схадзіць у нейкі горад і штосьці там паказаць. Не, гэта зусім не пра тое. Калі трэба гайд, то можна зайсці на 34 Travel, напрыклад, ці шмат іншых блогераў рабілі гайды па гарадах і ўсё. Тут жа зусім пра іншае, каб паспрабаваць з аднаго месца да іншага даехаць і распавесці, як гэта было, свае адчуванні, свае эмоцыі. Ну, у астатнім, напрыклад, выпуску Кафка там і Прага там увогуле пайшло у нешта такое ўсё цікавае. Вось. Але гэта цікавае яшчэ больш паніжае прагляды. Тое, што на беларускай мове, тое, што крышачку, ну, хай будзе крышачку такое арт-хаус. І мы разумеем, што далёка з гэтым не зойдзем. Таму тут ці нейкае фінансаванне, каб мы гэта працягвалі рабіць, ці не фінансаванне. Фінансаванне пакуль ніякага не знайшлі, а запускаць таксама вырашылі вось. З Язэпам няма сэнсу нічога запускаць, ніякіх сродкаў. Ось. І што? Ну і ўсё. Як там наш Глінтвейн? Поставім болей тэмпературку. Але ж зноў жа хочацца сказаць вам дзякуй вялікі. Нас было не шмат, хаця я тут думаю, што да гэтага моманту ніхто не даглядзеў. Але ўсё роўна вось. Дзякуй за гэта ўсё, за гэты шлях, які мы прайшлі, праляцелі. Ось. Ну, на жаль, складаецца так. Пра што я думаў у пачатку? Што гэта зойме менш моцы і моцы. Што менш высілкаў спатрэбіцца на гэта ўсё. Я памыляўся. Напрыклад, зняць нейкі праект у студыі, ну, я зараз так думаю, я гэта не рабіў, там таксама так проста уяўляю. Ну, патрэбен адзін дзень, калі добры праект, то каманда, але ну, ось ёсць адзін дзень студыя, і вы здымаеце. А тут, на жаль, ніхто не ведае, колькі спатрэбіцца часу. І ў гэтым ёсць і плюсы, і мінусы. Класна было б, калі ёсць у галаве такое уяўленне, што калі было фінансаванне і не трэба было думаць, а што там з працай далей, і проста вы з Язэпам, можа яшчэ з аператарам было б лепей. Таму што зараз вернемся да аператара.
Вось, вы просто едете, спрабуеце даехаць і ўсё. Наконт аператара было б лепей, таму што ведаю так, і вы таксама ведаеце, каналы YouTube, якія здымаюць самі людзі. Але, па-першае, гэта цяжка. Гэта вельмі шмат. Гэта не вельмі шмат, але гэта займае час, каб паставіць штосьці, зняць, паглядзець, пайсці, можа штосьці там пасунуць улева-ўправа і потым зноў здымаць. А гэта ж не адзін раз трэба такое зрабіць, разумееце? І калі вось адзін чалавек у дарозе, гэта праз час гэта ўжо пачынае думаць: ай, куды гэтыя здымкі і ўсё такое. І вось усё такое. І яшчэ другое, што я проста адчуваю, што я лётаю з адной думкі на другую, і там яны ніяк не складваюцца ў нешта адно. Але добра. Але добра. Такі нейкі. Такі нейкі. Зноў жа вернемся да аператарства. Я ж ніколі не быў аператарам, і вось першая вандроўка мы ехалі. Я здымаў амаль усё. Выкарыстаў я можа, добра, калі 50%. Добра, 65 з таго, што наздымаў. У наступнай вандроўкі да Вены, якой я не даехаў, там уже было пад 80%. Ці далей ўжо да Прагі там уже пад 90 дзесьці даходзіла. Карацей, я ўжо крышачку зразумеў, што мне трэба, што мне не трэба. Першае, гэта было ўвогуле нейкі жах. Мы яшчэ неяк даехалі. Што дзіўна, што мы даехалі з Язэфам, але даехалі. Ось, і таму ўзнікаюць нейкія такія складанасці. Патрэбнае відэо, можа нават самому ўсё гэта прагаварыць, пагуляцца з апельсінам, паглядзець на глінтвейн. Ось. Здаецца, ўжо ўсё. Мы тут учора кубачак атрымалі адзін, які рабіў калісьці. Кубачак. Так, уже 20 хвілін. Ого! Амаль што, ні пра што размаўляем. Ўсё, трэба, як кажуць, скончваць гэта ўсё. Зменим наш ракурсик, а то что это? Мы в одном, да в одном. О, хай будет так. Так, было б зараз яшчэ смешна. Вырашыў паглядзець, записываецца гук ввогуле ці не, записываецца. Ваше здароўе. Так вось, для чаго гэта ўсё я? Зноў жа, былі думкі па кожнаму відэо прайсціся, узгадаць нешта, што не ўвайшло, але мы і так уже 20 хвілін мы размаўляем ні пра што, і таму хочацца яшчэ раз падзякаваць, што глядзелі, што падпісваліся. Мы не развітваемся. Дакладна, мы яшчэ не развітваемся. Будзем шукаць шляхі нейкія. Што гэта? Мы проста так гэта кінем? Канешне, не. Будзем шукаць, можа, нешта знойдзем. Але, на жаль, пакуль мы ставім гэта на паўзу.
дакладна. А там ужо будзе як будзе. Можа, як кажуць, чорны лебедзь заляціць у вокна магчымасцяў і штосьці адбудзецца, а можа, нічога не адбудзецца. Вось. Пажывём, пабачым. Таму яшчэ раз дзякуй, што былі з намі. Усяго вам найлепшага. Беражыце сябе. Ну і што? Ну і ўсё.